Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, вітаю цябе, Сяржук, заўсёды прыемна цябе бачыць, а побач са мной, дык яшчэ прыемней, таму што яшчэ і ніжэй. Ну, гэта ж заўсёды. Таму што гэта азначае, што ў нас будзе... Што? Музыка сёння. Музыка з музыкай. Ты ведаеш, я калі рыхтаваўся да эфіру, я знайшоў у інтэрнэце вынікі апытання, якія зараз актыўна ўсе каментуюць. Па дадзеных гэтага даследавання кожны трэці беларус ніколі не быў у бібліятэцы, цырку або тэатры. Свой вольны час жыхары Беларусі праводзяць у коле сям'і, а часцей за ўсё ў вольны час беларусі наведваюць агароды і прысядзібныя ўчасткі. На хобі гатовыя выдаткаваць час толькі 17% адсотак беларусаў. Але унікальнасць нашай праграмы у тым, што можна ж заставацца у коле сям'і, але таксама наведаць і тэатр, і цырк, і канцэрт нейкі нават. Я думаю, не будем так мардаваць ужо час і наших телегледачоў, таму што глядзіце і сустракайце, у нас сёння унікальная сустрэча, у нас у гасцях лідар гурта «Этна-3 Троіца», этнограф, музыка, і як сам Іван Іванович, скажу, і пісака, так, Іван Іванович Кірчук. Добрый вечер, Иван Иванович. Ну, адразу скажем, прыадкрыем тайну такую, што вы прыехалі да нас у Віцебск са сваім монаспектаклем «Дорожка моя». Вы давно у нас уже не былі, пэўна, так, з года 2010-го, калі былі з Троіцай. І зараз прывезлі свой монаспектакль. Давайте все ж таки банальна, але перад гісторыю. Як ён ствараўся, таму што я ведаю, што больш за 10 год, так, матэрыял збіраўся? Ведаеце, упершыню праца з монаспектаклямі адбылася не ў Беларусі, а ў Босні і Герцагавіне, калі я атрымаў грант Сораса і з лялечным тэатрам «Батлейка» праехаў 10 гарадоў. Там я паказваў Рождество Христова і іграў на музычных народных інструментах беларускіх. Гэта выклікала інтарэс, і мяне папрасілі ў арт-галерэі пайграць на гэтых музычных інструментах і расказаць, скуль яны і гэтак далей. Вось гэта быў першы канцэрт у Босніі. Потым у 2002 годзе я падрыхтаваў спектакль, які называўся «Варажбіт». Але гэта не чалавек-варажбіт, гэта менавіта той дух нашых продкаў, які валодае ўсей інфармацыяй, песнямі, казкамі, легендамі, паданнямі, абрадамі, рытуаламі, усім, што было ў нашых продкаў. Таму гэта быў першы паказ. А потым 10 год быў перапынак, таму што мне прыйшлося асэнсаваць тую праграму, падабраць музычныя інструменты. Прайшло 10 год, было шмат яшчэ экспедыцый па бабулькам, дзядулькам, сустрэча з рознымі музыкамі, і мой монаспектакль аброс не толькі старадаўнімі беларускімі інструментамі, як смык, ліра, жалейкі, дудкі, акарыны, але і інструментамі з розных краін свету. Гуслі расійскія, вы бачыце, чаны з Тыбета і Непала, акарыны з Малдавіі і гэтак далей. Тыя інструменты, якія па тэмбру падыходзілі да самой праграмы. Вы іх самі там шукалі? Ці гэта пасля вашых выступаў падыходзілі ўдзячныя такі вось слухачы, казалі, вось вам. Ну, возьміце, вам гэта патрэбна. Было і такое, было і такое. Зараз, калі ўспамінаць, то былі народныя майстры, якія гэта і рабілі. Але шмат інструментаў падбіралася менавіта за кошт тэмбра. Таму што і Троіца, і менавіта монаспектакль, гэта тыя гукі, якія жылі даўно. Вось мне гэта вельмі падабаецца, таму што песні, якія я выконваю, таксама запісаны ад нашых бабуль і дзядуль. Сучасных песень у мяне няма. Ну вось і зараз, калі вы наведваеце нейкую краіну і знаёміцеся з нейкім музычным інструментам, вы заўсёды падыходзіце з пункту гледжання, што гэта можа папоўніць вашу калекцыю, так? Заўсёды прыслухаецеся да таго, як напрыклад, так і было, калі я запісваў песню пра цмока ў Любэнскім раёне, вёска Старыя Юркавічы, то гэта песня існавала акапэла, і яна мне на кампакт-дыску запісана «Спадчына загінуўшых вёсак» без суправаджэння. Дарэчы, мы можам паказаць просто так. А калі, напрыклад, я знайшоў гуслі з Расіі, то яны падышлі да гэтай балады. Да была зямля не свянцоная, да былі людзі не хрышоныя. І вось уже песня на гатовы акампанемент з гуслямі.
цудоўна. А акрамя інструментаў мы бачым яшчэ шмат усялякіх рэчаў, нейкі капялюшы і рушнікі. Рушнікі, дарэчы, вось гэта таксама Экспедыцыйныя, так. Экспедыцыйныя. Так. Я маю яшчэ ўласны музей, але, на жаль, ён і лялечны тэатр «Батлейка» трохпавярховы знаходзіцца ў Варшаве ў маіх сяброў, таму што ўсё няма часу гэта перавезці ў Мінск. А ў мінулым Але годзе... лялькі, я бачу, ёсць батлеечныя у вас. Гэта некалькі. У мінулым годзе ў Інстытуце культуры Беларусі, дзе я працую, мне дапамаглі адчыніць этналабараторыю. Там знаходзяцца ўсе музычныя інструменты, якія былі набыты мною ў экспедыцыях і розных імпрэзах. Але сама справа ў тым, што сам монаспектакль, ён праходзіць менавіта па 4 кропках. Гэта зямля, ўсё, што звязана з зямлёй, гэта вада, і ўсё, што звязана з вадой, агонь, купалі і нашы продкі, без якіх мы ўсё гэта не мелі бы. Таму, напрыклад, калі я адзяваю гэты галоўны ўбор і падыходжу да зямлі, то ў мне ёсць да яе зварот. Земля святая, яна наша маці, яна нас корміць, поіць, а пры час і да сябе прыхіляе. І ёсць тая песня экспедыцыйная, якая з замовамі і якая распета менавіта мною. Святая зямелька, святая зямліца, святая зямелька, святая зямліца, зямля святая, яна наша маці, яна нас корміць і да сябе прыхіляе. Святая зямелька, святая зямліца, Бог стварыў чалавека, стварыў зяго з зямлі, бо ён зямля і ў зямлю пойдзе. Святая зямелька, святая зямліца, святая зямелька, святая зямліца. А пасля гэтага гучыць калыханка, таму што адна з першых песень, якую чуе кожны чалавек, гэта калыханка. Але праходзіць час, і мы яе забываем. Пайшоў каток на таржок, знайшоў каток піражок. І гэтак далей, пакуль усё, што не датычыць зямлі, я не прайду. І на кожную песню, на кожны фрагмент з Юр'яй звязаны. Гэты Юр'я, значыць, будзе абавязкова пастушок з Юр'я, які будзе іграць. Або звычайная чародка, якую рабілі нашы пастухі, але гэта майстравая, гэта Александр Блахін з горада Ліды. Таму кожны інструмент, ён выкарыстоўваецца адпаведна Такая абраду. маленькая. І гэтак далей. Цудоўна, як гэта ўсё не пераблытаць? Столькі нават інструментаў, Ну раз усё чалавек гучыць. 10 год Не, ну, адпачываў, конечно. Адпачываў. За гэтыя 10 год рыхтавалася ўсё і зразумела, што калі мы, напрыклад, падыходзім да вады, да гэта іншае. І вось цікава, акарына, якую зрабілі беларусы, Антон Платонов, які жыве ў Новарасійску. Але гэта наш беларус, яго праца. А тут такі зварот, я кажу так, як Бог хрысціўся на Иордане, як Бог хрысціўся, на Иордане радзіўся, хрысціў неба і зямлю і гэту ваду. І да вады існуе іншы тэкст. Царыца, водица морская, крыница Божая и помощница, рака великая, кочишься ты по дням, по ночам, по вечерним зорам, очищаешь ты царов, королев, весь народ христианский, обмый, исцели нас, обмый, исцели нас. Але кажа, что в воде живут русалки. Водяница, лисовица, ты шальная, ты девица. Откажися, отвяжися в наш дворик, не кажися. Тут тебе не вековать, а неделю пробывать. Ступай у лес к лесному хозяину, и он тебе колоду клал, на мху головой кладал. Иди, ступай, нам хрещеным тебе не видать. Аминь. А вы розы горы, разгоритесь, ой, вы русалочки, разбежитесь, ой, по мхах, по болотечках, где ветер не веет, где солнце не греет, купалка, русалка, купалка, русалка.
И каждая сцена больше, чем 10 хвилин. Земля 10 хвилин, вода 10 хвилин. Огонь. Огонь треба показать, потому что сегодня уже ученые стверджают... Мы ж что- Гарэць запальваць нічога не будзе? Не-не, А. все. Все. Ты бачыў вось Галоўная ж з тэхніка гэтым бяспекі ў з нас. гэтым жбаночкам тое, Сяржук, што ты робіш кожную раніцу, вось гэта можа стаць нават часткай монаспектакля. Іван. Ну, такі зворот да агню, тому что, на жаль, тэкстаў гэтых не засталося, і шмат часу я патраціў, каб штосьці знайсці хоць некалькі слоў. Вось пачуйце, што знайшоў. Огонь, огніш, всяму свету паніч, ляжы мігенька, гары тихенько. Вогненная рака, огненное полымя, искры летучие, силы могучие, промнезжают, беды тают, промнезжают, беды тают. А потом звычайные каменчики белорусские, гляньте. Ай, разгуляўся Івана ў конь, ай, разгуляўся Івана ў конь, разбіў каменчик копытком, разбіў каменчик копытком, як у камені ядра нет, як у камені ядра нет, так у мальчишкаў праўды нет, так у мальчишкаў праўды нет. Гары, гары, цараў агонь, гары, гары, цараў агонь. І змею ганяем таксама. Але на змею вельмі цікава. Навошта траціць грошы на бубны, Не, не калі трэба. ёсць каменьчыкі. Але трэба, каб яны гучалі правільна. Вы доўга шукалі вось гэтыя два камяні, прабачце? Не, на море нідзе, Португалія. А, угу. Не дрэнна. Недалёка. Недалёка тут, да, тут недалёка Наши, зусім Португалія. народные. Давайте будем люди я напиять и 3 змей пильновать. И одна змея коров сокликала, другая змея спор с хлеба сбирала, а третья змея на стадок пускала. На статок упадок, а на людей поморы. Кухана Ивана, Анна Ивана, шумные ночи. Кухана Ивана. Кохана Ивана, как и зелье едем ёши. Кохана Ивана. Як заўсёды, пасля купалля, продкі казалі, што абавязкова трэба было сустрэць сонца, бо сонца ў гэты час едзе да свайго мужа на 3 конях, срэбным, залатым і пярловым, і рассыпае свае промні. Да ты ярко, да ты яркое солнце, солнце, ой, не бывало же ты у найме, чтоб ты у найме побывала, и ты бы по мне погадала, и ты бы поздненько усходжал. Да ты яркая, да ты яркое солнце. Ну, можна вот так ось зрабіць, таму што мы Можна. побачылі ўжо ўсе 3 лакацыі. Дазвольце я запытаюся, а ці былі калі-небудзь інструменты, якімі вы не змаглі нават авалодаць, з якімі вы не справіліся і не навучыліся іграць? Справа в том, что я не владаю инструментами, я учуся. Угу. Я думаю, что І так усё тая жыццё. першая адукацыя вокаліста, она засталася, лічу, что ну, я спяваю, это я так лічу. Што датычыць інструментаў, якія выкарыстоўваюцца ў монаспектаклі, ў троіцы, студэнтамі, гэта ўсё пошукі, таму што кожнаму інструменту, ведаеце, трэба аддаць жыццё. Іншага не можа быць. Вось моя сястра родная, она грае на акардэоне і грае ўжо даўно, колькі я яе памятаю. У дзень она можа займацца 10-12 гадзін і вучні. Ну, вось яна валодае інструментам. У вас такога няма, што вы вось столькі гадзін можаце займацца музычнымі інструментамі? Па-першае, мне, на жаль, няма часу на гэта ўсё. Па-другое,
кожны інструмент, ведаеце, народны інструмент, які зроблены майстрамі, а у калекцыі менавіта вельмі шмат музычных інструментаў, зробленых беларускімі майстрамі. Гэта і Віктор Кульпін, яго жалейкі з Мінска, Александр Блахін, гэта інструменты з Ліды, і, дарэчы, металёвы барабан таксама зроблены яго рукамі. Акарыны Дзеніса, Грома з Крупіцы, гэтак далей, гродзенскія дудкі. Кожны інструмент, з ім трэба жыць, таму што калі ты не траціш на гэта час, то інструменты, як малыя дзеці, яны хварэюць. Муровой травой да поле украшена, вой люли, да поле украшена. А вось студэнты, якім вы выкладаеце, яны таксама павінны авалодаць вось нейкімі з гэтых інструментаў? На жаль, не. Ведаеце, у мінулым годзе кафедра этналогіі і фалькларыстыкі, якая існавала ў педагагічным дзяржаўным універсітэце, на сёння не існуе, яе скарацілі, таму няма набору на стацыянары, на завочнае аддзяленне. Але ў Інстытуце культуры Беларусі, там, дзе я працую, ёсць слухачы, якія прыязджаюць на курсы павышэння кваліфікацыі. Таму за тыя гадзінкі, якія ёсць 2 або 4, я знаёмлю з традыцыйнай народнай культурай, з абрадамі беларусаў, паказваю музычны інструмент, але, на жаль, вучэбных гадзін на гэта не адводзіцца. Сапраўды, на жаль. А Іван Іванович, глядзіце, вы казалі, што інструменты як малыя дзеці, так, калі з імі Ну так. не грэсна іх, то захварэюць. Наконт лекавання песнямі, так, людзей. Ну, глядзіце, напрыклад, у малітоўніках, так, ну, зараз у сучасных, звычайна, часта ёсць малітва там ад страху, так, малітва ад хвароб, малітва ў дарогу, добрую дарогу. Ці можна, ну, як альтэрнатыва, напрыклад, ведаць песні, ці ёсць у нас такія песні, якія можна выкарыстоўваць таксама, напрыклад, песня ў дарогу, ці песня ад хваробы, песня ад страху, каб не баяцца, ідзеш дзе-небудзь уначы. Не баяцца ў дарозе. Да, ідзем вось званем, напрыклад, з тэлестудыі ўвечары, цёмна, страшна. Мне з ім ісці страшна. Што такое можна вось заспяваць? Заспяваць можна ўсё, што хочаш спяваць, што ведаеш, па-першае. Але вы ведаеце, магу толькі яшчэ адзін сакрэт раскрыць. З 2004 па 2007 год я быў запрошаны ў Маскву, Інстытут традыцыйнай медыцыны, якія лечуць танцамі і спевамі. І мяне запрасілі менавіта як выканаўца палескіх песень і музыкі, якія грае на духавых інструментах. Калі мы возьмем з вами вось так дудачку і разгледзім яе, то кожная з гэтых нот гэта ёсць нашы энергетычныя цэнтры, якія ў нас заложаны ў чалавеку. Ад до да до, ад ніза да верху. І ў чалавеку ёсць вясёлка ад чырвонага колеру да белага. І сёння ўжо ёсць фотаздымкі, як гэта працуе, як уздзейнічае музыка, як уздзейнічае народная музыка, рокавая музыка на, будзем казаць, чалавека, на яго аўру або свет, які вакол чалавека. Нашы продкі спявалі ад нараджэння да смерці. Яны не былі, прабачце, дурнымі людзьмі, абы чым не займаліся. І калі ёсць песні вясельныя, я магу іх паказаць, або песні, якія звязаны з калядой, яны адрозніваюцца адна ад адной, таму што зямля ў свой час давала розную энергетыку. І нашы людзі яе, можа, не ведалі, але добра адчувалі. Мы гэта не адчуваем зараз, таму што мы жывем у гарадах, мы страцілі традыцыю ў сям'і, потым мы страцілі ў дзіцячым садку, у школе. Вось мой прыклад універсітэта, які далей не працягвае вучыць людзей, будзем казаць, нашай народнай культуры, абрадам і святам. І мы іх не ўмеем ладзіць, мы не ведаем, што спяваць у гэтых святах і як сябе паводзіць на гэтым свяце. А прабачце, а вось гэтымі лекавымі магчымасцямі музыкі вы захапіліся ў Маскве ці да таго, калі вас запрасілі? Я ўпершыню пачуў на Палесе дзядоў. Гэта быў 86 год, я потым іх запісаў. Гэта вёска Гаўрыльчыцы Сальгорскага раёна. Калі да гэтага я чуў толькі народныя спевы, прабачце, там «Цячэ вода ў ярок». Ну, і гэта лічыцца, што вось народная, так? Але таксама у вас добра гэта гучыць, вы Калі ведаеце? я прыехаў на Палесе, і дзеды заспявалі мне, ну, «Добре тому, хто вечорок не знає, ой, по ночі не ходить, дай ножок не збиває». Я чуў, што гэта праўда. І я пачаў гэтым захапляцца. Я спяваю так і ў Троіцы са студэнтамі, але, ну, гэтаму навучыцца патрэбен час.
А мы можем зараз сцвярджаць, што вось гэтыя архаічныя аўтэнтычныя песні захаваліся толькі на Палесе, таму што зараз з кім не паразмаўляеш, і Сержуком з Доўгушавым ён таксама прападае ўсё на Палесе ў экспедыцыях. Ніхто, напрыклад, на Віцебшчыну да нас на поўнач ужо такіх экспедыцый няма, і ўсе на Палесе, ці гэта той куточак, дзе засталося апошняе. Ведаеце, ладзяць экспедыцыі, і я хочу падзякаваць Інстытуту этнаграфіі і фальклора, таму што адзін з першых абрадаў, які я рабіў рэканструкцыі, это віцебскае вяселле 1915 года. І песні з гэтага рэгіёна вельмі меладычныя і вельмі прыгожыя. Таму сказаць, што мы толькі Палесю паклон робім, не. І ў маіх праграмах, і ў кніжках, якія ёсць па рэканструкцыі абрадаў, рабіў да студэнтаў, ёсць розныя рэгіёны. Але, на жаль, мы пра гэта, праўда, не гаворым. У нас ёсць фальклор, ну і ёсць, агульны такі ёсць. Але кожны рэгіён адрозніваецца і песнямі, і нейкай рытмікай сваёй. І калі гэтым тым больш цікавішся, тым больш разумееш, што я, напрыклад, сёння фальклор ведаю на 10% асоб. Мы маўчым з Іванам. У нас на двоих нават. Мы не тое, што двоечнікі. А калі першы раз я забіў абрад, я думаў, што я ўжо знаю увесь фальклор усей Беларусі. Але чым больш праходзіць часу, разумееш, што рушнік, разумееш нейкая рэч, паясы, дарэчы, ткала моя бабуля з Падгародні. Яна казала, іх павінна быць 50 у маладой. Я кажу, а на што так многа? Яна, вось прыязджаеш ты ў новую вёску да хлопца жыць, пайшла да калодзежа, завязала на калодзеж, пайшла даіць карову, завязала карове на рог. Сяброўкам сваім раздала, і тут да мяне даходзіць. А вось ёсць гэты абярэг, калі ты паясок дала сваёй сяброўцы, якая трошкі зайздросці, што ты зараз таксама выйшла ўжо замуж. А яна табе гэты паясок дала, і ты выйдзеш замуж. І ты выйдзеш замуж, і ты. Вось і аберагла сябе, і не трэба нічога рабіць іншага, і не хадніць ні да якой варажэі, таму што калі паясок такі з малітвай ды з добрым словам зроблены, ён уже абярэг у тваім жыцці. Хто нам пра гэта расказвае? Ці ёсць такія перадачы, каб мы ведалі, чым адрозніваецца вяселле віцебскае ад гародзіны і гэтак далей. Мы неадукаваныя, я думаю, што было б добра, калі б зараз песня загучала нейкая з віцебскага вяселля, каб у нас на Віцебшчыне на вяселле можна было, у нас у Івана яшчэ ўсё наперадзе, ён можа потым... У мяне-то так. Адна з вельмі прыгожых песень віцебскіх, ягада з ягадай пры бару раслі, і ягада з ягадай сакаціліся. Вельмі прыгожа. Ягода з ягодавай пры бару раслі, ягода з ягодавай пры бару раслі. Ягодавай, сакацелеся, ягодавай, сакацелеся. Запомніў? Я не змагу гэта ўсё паўтарыць, але... Могуць запрашаць на вяселле. Глядзіце, у нас сёння адбываецца тут і тэатр, і песні. Але ж трэба нам даведацца, што яшчэ адбываецца ў нашым горадзе, якія мерапрыемствы і культурныя падзеі. Таму паглядзім афішу, а потым зноў вернемся да нашага госця. Музей истории частного коллекционирования приглашает на фотовыставку, посвященную 125-летию усадьбы Здравнева «Здравневские сезоны». В преддверии юбилея фотограф Валерий Шишанов представил серию фотографий, сделанных на протяжении нескольких лет в различные поры года и время суток, позволяющие увидеть живописную усадьбу по-новому и вдохновляющие возвращаться в эти места снова и снова. Вход свободный. Выставка открыта с 10:00. Витебский краеведческий музей приглашает на выставку вытянанки «Вытянаная весна». Вытянанка, как вид декоративно-прикладного искусства, в белорусской культуре получила широкое распространение в XIX-XX веках. Наиболее характерные ее образцы – это одноцветные вытянанки с геометрическим, растительным, реже заморфным и антропоморфным узорами. На выставке представлено более 100 современных белорусских вытянанок, объектов музейных коллекций и выставок народного искусства. Экспозиция открыта с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет комедию в 2 действиях «Дивная миссис Сэвидж».
Трое наследников богатой вдовы запирают ее в сумасшедшем доме и изо всех сил пытаются выведать, где спрятаны несметные сокровища. Чудная вдова заставит алчных наследников пойти на безумство ради призрачных миллионов, а сама получит возможность взглянуть на мир по-новому. Начало спектакля в 19:00. Вось такія культурныя падзеі адбываюцца ў нашым горадзе. Наведвайце, калі ласка, пашырайце свой далегляд, але мы вяртаемся да Івана Івановича, які ўжо трымае ў руках смык. І гэта значыць, што ён загучыць. Ну так, смык, як і ліра Всеволода Жуковскага, гэта народны майстар. Гэта дынастыя, гэта 4 пакалення, якія выраблялі смыкі, ліры, басетлі, царкоўны бас. Таму мне пашчасціла сустракацца з Всеволодам Жуковскім, пабываць у яго ў хаце, ў майстэрні. І я толькі скажу, што ў адным з інструментаў, ці ў гэтым, ці ў ліры, ёсць нумар 31. Вось можна сабе прадставіць, колькі чалавек за сваё жыццё нарабіў музычных інструментаў. Таму смык, як акампаніруючы інструмент, выкарыстоўваецца ў маёй праграме ў вясельнай песні «Ай, зялёная ліпа». Ай, зялёная ліпа, да зялёная ліпа, да сёлосень шумела, шумела, да сёлосень шумела, листеком дай говорил. Дай говорила, с листеком дай говорила, оставайся ты лип. Ліпа, я побалячу додому, сиру землю окривать вод. Зеленая липа, зеленая липа, да сумасшедший шумел. Ну, есть полька под язык, дякую. Полька под язык, это как раз бабули рассказывали, что после войны не было гармонистов, и приходилось вечерки ладить самим. Одна играла на баяне, а другая грала в бубен. Ось такі гурт атрымаўся. Так. А, Іван Іванович, мы ўжо падчас афішы знялі маскі. Давайте крыху. Зразумела, што часу у нас не так шмат, але хаця б штосьці паказаць, што гэта за маскі, што яны сімвалізуюць. О, яны яшчэ і так... Приехал сват до свата, молодой князь до молодой княгини. Чи есть тут у вас княгиня зарученная, каб нам была выдаденная? И есть. Тогда отдайте за 3 гроши. Как ты, як будешь ехать, и колеса себе поломал, и ногу выкрутил, коли даешь нам на смех 40-ку. На тебе назад, мы при своим, и ты при своим. Угу. Ну то уж теперь згадайте, не бачу, що кольки положу, да и берите. Ага, який ти розумний, да хитрий. Покажи, бо може хочеш задарма нашу молодую взять. Добре, налью вам ще горелочки, мои вы паненочки. О, я мы думали, сваты богатые, а сваты убогие. И они сами в мяшку сидят, ноги трещать, собаки грещать. Не дасте добром, силою возьмем, еще в коршень вам накладем. Ой, ту, які ситки чаршавы, молодые да кучеравы. Ти ты не ведаешь, что я кормила, успоила, добром наделила. Ти ж даром отдам. Ну, добро. Дам тебе, бабуся, 100 рублев. Ого. Прибавлю тебе еще спадницу и дам бочку пшеницы. Ох, коли так, коли так, так вы оси дорогие, купцы богатые. Идите в мою хату карпатую, хлебом, солью богатую. Танцуйте, а вы гости, танцуйте, а вы гости. Я прошу вашей милости, я прошу вашей милости. Якраз Витебщина. Ой, цудоўна. А скажыце, калі ласка, гэта нейкі старажытны сюжэт, ці гэта вы падглядзелі вось нават пакуль ехалі. Не, пакуль ехаў, бачу толькі дарогу. Але не, ведаеце, усяго даволі шмат, і мне вельмі бывае крыўдна за тое, што бывае на сучасным вяселлі нашы, будзем казаць, тыя вядучыя або скамарохі не ведаюць таго рэгіёну, якім працуюць. Трэба перадаць аднаму нашаму. Калі б яны даведаліся, якія там ёсць жарты, як гэта ўсё прыгожа, пагаварыць з маладой або з маладым, і паспяваць штосьці старадаўніх песень, прыгожила бы гэта сучаснае вяселле, упэўнены. А зараз вось гэта можна знайсці дзе-небудзь, скажем, ну вось пайшоў у кнігарню, так, у краму, і прыходзіш такі, кажаш, так, я тут вырашыў ажаніцца. Спявайце мне. Вось зборнічак песень народных, ды жартаў, якія там, жарты пад ялдычкі да маладых, напрыклад.
Ну, па-першае, адкрывайце серыю БНТ, беларуская народная творчасць. Гэта больш, здаецца, калі не памыляюся, за 40 тамоў сабранага матэрыяла. І толькі па вяселлю ёсць 6 тамоў. Таму, калі у вас ёсць час, вы можете знайсці Запісаў сабе? 6 тамоў. Ёсць, трэба цікавіцца. Шмат людзей яшчэ і памятае. Але калі не пытаюць, ну як бабка раскажа, таму што, прабачце, былі такія экспедыцыі, калі прыязджаеш да бабульку ў вёсцы, яна плача. А чаму ты плачаш? Дзеці жывуць там у той вёсцы, а мае ўнукі жывуць на хутары. А чаму вы не разам з імі? Яны не хочуць за мною жыць. І плача. І нічога ды не запішаш, ніякай мудрасці, таму што яна перажывае за тое, што ось так скончыць век, і тыя веды, якія з ёй пойдуць у зямлю матку. А што можна казаць пра жанры, якія ў нас меней за ўсё даследаваныя? Ну, гэта замовы, зразумела, так, якія... Ну, я думаю, што яшчэ паставыя песні, таму што вось я магу зараз адну праспяваць пра Янгала. Паставыя песні, бачыце, які беларус быў хітры. Нам можна было спяваць заўсёды, а ў пост нельга. Ну, таму што весяліцца нельга. Дык нашы беларусы спявалі паставыя песні. Это тры янгалы? Тры янгалы, якая запісана на Гомельшчыне. То есть зараз гэта той самы час, калі нават можна спяваць гэтыя паставы. Трэба іх і спяваць. Вось, так. Ну, нельга, але гэта можна. Ну, але гэта можна. Так. Зараз тры янгалы будуць. Ну так, калі я тут... Вось, дарэчы, зноў-такі дай, можна пакуль што паказаць. Вось на гэтым дыску «Спадчына загінуўшых вёсак». Вось так. Ён вельмі прыгожы. Разгарнуць такі рушнічок, і тут вось ёсць тэкст гэтай песні. Вось падпяваць зараз будзеш. Ой, ішлі, прайшлі да тры янгалы, што вялі яны душу грэшнаваю. Ой, што жа ты, душа, міма раю прайшла, ой, чым жа ты, душа, правінілася. Пасярод раю стаіць дрэва, купаросавая, як на том на дрэве птичкі райскія, і галасочкі у іх серафімскія, галасочкі у іх серафімскія, пяють песні яны херувімскія. Ой, в нашему раю жить весело, только некому. Адна з моих любимых песень. Ось, дарэчы, цікава, на гэтым дыску «Спадчына загінуўшых вёсак» няма вось гэтага куплета. А потым, калі ўжо строіцелі записывалі і рабілі кліп, я памятаю, тут няма, а потым ужо гэта раптоўна так атрымалася, што потым з'явіўся яшчэ працяг. Адшукалі недзе. Я зараз не памятаю, гэта была вельмі спантанная запіс у Галандыі, калі мне далі ўсяго 4 дні, я рыхтаваў 60 песень, а менавіта працаваў адзін, гэта быў смык, ліра, дудкі, жалейкі, акарыны, а запісаў усяго 33 песні, яны ўвайшлі ў галандскі альбом 33, а тут 31 ў беларускі варыянт. Таму я зараз не магу патлумачыць, таму што это было вельмі даўно. Ну, вось гэтая масачка, якую мы зараз бачылі, вось яна тут. Так, яна працуе шмат гадоў. Ну вось з вяселлем і паставы. Але зараз яшчэ і вясна. І, разумееце, неяк вясна календарная яна наступіла. Пра вясну добра. Я думаю, што, можа, пагукаць неяк трэба, напрыклад, вясна, дзе бувала, ці... А вось, ну, напрыклад, майстар Ганна, Малешка, зараз вспомню. Яна зрабіла такі інструмент. Ну, ён як басовая акарына, але я нагадваю, што гэта бохан, больш падобны да хлеба, так? І на гэтым музычным інструменце якраз і выконваецца тая песня ў мяне, але я гукаю вясну па-свойму, таму што, ведаеце, для мяне вясна яшчэ далёка, яна дзе там спіць. А калі ўжо будзе абуджацца, будуць іншыя гуканні. Весна, где бывала, весна, где бывала.
лесе, зимовала в лесе, зимовала. Что ты там робила, что ты там робила? Вяночки крутила, вяночки крутила. Малых девкам по святочку, а больших девкам по вяночку. Малые девки еще гулять будут, а большие замуж пойдут. Ось такая у меня весна. Пагукалі весну. Вось так зробім. Ну, вось маскі гэтай паглядзелі, але ёсць яшчэ каза, я так разумею. Ну, з казой зразумела больш-менш. А вось гэты чырвоны капялюшык, які не прадвяшчае нічога добрага, здаецца. Але хто гэта? Прыйшоў нехта, ўзяў нешта, ні яго дагнаць, ні ў яго адабраць. А? Што маўчыце? Ну, на мяне падобна, але... Гэта я. Смерць. Я смерць касціста, маю касу смалісту, на то касу гастрыла, каб каго-небудзь у гроб справадзіла. Але У вас весела так атрымалася. Ну, там заўсёды Вот што трэба было паказваць пагуканне вясны. Я хочу сказаць, што нашы продкі не баяліся смерці. І я сустракаўся з бабулькай, у якой, дарэчы, на гары была дамавіна. І я кожны год яна да яе прыходзіла, праглядала, ці будзе яна ў добрым стане, таму што, а можа, дзеці іншую якую купяць. Яна нават праспявала мне песню. Песня называецца «Труна». Добра, без дудкі. Ой, стаялась труна, до 24 года, ой, достаялась труна, дай заговорила. Чи мне чела дайча, чи мяне порубайча, ой, труно ты труно, дай не говори дурно. Поклала б я яйца, самі сльози льються, поклала б я й матку, не будь парадку. Поклала б я й сестру, сестры дробні діти, брата нова хата. І гэтак далей, а потім. Ой, труно ты труно, дай не говори дурно, дай не говори дурно, чим помирать трудно. Помирать трудно. Ну, вы спытали про Москву, я и вам открою. Сами Самі напросились. Ну, напросилися. дзякуй. Ну, што? А, Іван Іванович, вось у вас геаграфія ваших вось выступаў вельмі вялікая. Там і ЗША, і, ну, і зразумела, Расія. Чили. А Чили, і Эстонія, і Венгрія, і Ну, так. Боснія, і Герцеговіна, І і Словенія, і Австрія, і Польща, Малайзія нават Нідерланди, ёсць. Малайзія. 100 міжнародных фестываляў. Ад Малайзіі было до Португалії, минулого годзе мы былі ў Чили. Так, А гэта з Троїцей. строится. А з сольнымі выступамі вось гэтым вы ж былі таксама? Не, ну Са до Чили не спектаклем ці доехаў, не? бачыце, скрыняў много, але шмат сольных выступленняў у свой час было ў Польшы, ў Галандыі, там, дзе менавіта была магчымасць, ну, прыехаць, і там маглі дапамагчы з канцэртамі. Ну, глядзіце, пытанне такое. У нас гэта зразумела, і то не ўсім далёка, так, што гэта нашае, гэта роднае. А наколькі гэта можа быць цікава, ну, напрыклад, у Нідерландах? Ці гэта такая ж з'ява, як мы ўжо неяк размаўлялі падчас адной праграмы, калі браць арнаменты, то вось гэты дахрысціянскі перыяд можна шмат элементаў знайсці абсалютна ў розных кутках свету, вельмі і яны падобныя амаль што аднолькавыя, напрыклад, там беларускія арнаменты з афрыканскім, напрыклад. І ці можна гэта звязаць таксама, вось гэтыя нейкія песні, яны ж таксама ёсць не толькі хрысціянскага ўжо перыяду, Ну, так? Я могу сказаць толькі тое, што вучоныя, навукоўцы сцвярджаюць, што наша сэрца яно стукае па размеры 3/4. Гэта вальс, і мы гэты памер ведаем, так? Уся народная музыка, муравуе, дравуе, да пулю кра 7, 8, 9 і гэтак далей. Яно якраз ідзе ў такі рэзананс з сэрцам, і чалавек упадае ў транс так званы. Таму, відаць, уся народная музыка або трансавая, або гіпнатычная. І не шмат людзей гэта разумеюць, таму што іх сэрца закрыта. А менавіта сучасных, так, людзей, яны да гэтага ставяцца неяк так асцярожна, або зусім не звяртаюць увагу, забываючы пра тое, што джаз, рок, яны менавіта пабудаваліся на чым? На народнай музыцы, тое, што існавала. Таму што, калі мы можам сказаць пра тэксты хрысціянскія, што ім 2000 год, ну, трошкі, можа, болей, зараз уже знайшлі інфармацыю, што болей, то мы не можам сказаць, колькі гадоў гэтым рытмам старадаўнім, купальскім або калядным, таму што там менавіта шахта часу, мы не ведаем колькі, але гэтыя рытмы захаваліся. І яны такія ж афрыканскія, я вось вам беларускія спяваў, але, напрыклад, зараз паглядзім.
ці ёсць тут эта калатушка. Таксама ж, тая ж беларуская песня «Ой, бяроза». Ой, бяроза белая, чаму ж ты не зелена? Ой, бяроза белая, чаму ж ты не зелена? Як ж мне зялёнай быць пры дарозе стоячы? Як ж мне зялёнай быць пры дарозе стоячы? Пры дарозе стоячы, во штодзень купцы едуць. Пры дарозе стоячы, во штодзень купцы едуць. А штодзень купцы едуць маю голейка ломяць. А штодзень купцы едуць маю голейка ломяць. Бачыце, нават без розных барабанаў будзе таксама штурхаць у плечы і ў бок, каб ты не сядзеў, уставаў і рухаўся. Трошкі я змяніў мелодыю, таму што сёння маю такую магчымасць у сувязі з тым, што я вам сёння з імправізацыяй спяваў тыя старадаўнія тэксты, звязаныя з зямлёй, з вадой і з агнём. Калі мне, напрыклад, вельмі прыемна недзе працаваць, то бывае шмат імправізацыі вакальнай, тое, што я ўмею. А вось вакальная медытацыя, так? Зараз вельмі папулярны і парталы ў інтэрнэтах, медытацыя онлайн. Ці можна абысціся без інтэрнэту, да, там, адшукаць там медытацыя на радасць, медытацыя на грошы, зноў-такі. На грошы? На грошы, Не, гэтага шмат, правда, на гэтым зарабляюць. Вось, на гэтым зарабляюць. Але не тыя, хто займаюцца медытацыяй. Я думаю, што выйсці намнога прасцейшае, можна займацца вакальнай медытацыяй з дапамогай спеваў нашых. Трэба звяртацца да крыніц. Таму што тое, што я раблю, гэта называецца стылізацыя аўтэнтычнага фальклора. Аўтэнтыка – это там, дзе спяваюць нашы бабулі або дзядулі, якія засталіся, але калі там няма, будзем казаць, рукі кіраўніка, які з гармонікам прыйдзе, або яшчэ з іншым інструментам, сінтэзатарам, хаця на буранаўскіх бабушках добра зарабілі, мы ведаем. Я б так казаў, іх не чапаць, хай яны існуюць, колькі могуць, хай нам толькі пакінуць і навучаць таму, што яны ведаюць. Таму што мы з вами таксама будзем продкамі, толькі якімі? Яны нам усё перадалі, пісаць не ўмелі, чытаць не ўмелі, бачыце, колькі ўсяго пакінулі. Мы ноутбук пакінем. Так, а мы з вами што пакінем? Трэба задумацца. Таму мне здаецца, што трошкі трэба адкрыць сэрца. Я заўсёды кажу, што каб пачаць слухаць беларускую музыку, трэба, відаць, пазнаёміцца з народнай музыкай іншых краін свету. І тады ты свае карані, свае песні будзеш больш паважаць, таму што ты адчуеш якраз сувязь. Можа, з венграмі і, будзем казаць, з афрыканцамі няма ніякой сувязі па музыцы, па сэрцу, па рытмах, а потым свае якраз і дойдуць. Толькі іх трэба слухаць, а ў нас няма радыёперадач, няма клубаў этнічнай музыкі. Мне падаецца зараз тое, што акрэсліваецца такімі межамі паняццем, як world music, так, мировая музыка гэта, яна аб'ядноўвае якраз такі там няма межаў, напрыклад, як і троіцу ўзяць. Таму вас і сустракаюць па ўсёй Еўропе, па ўсім свеце з захапленнем. Але ў аснове народная песня. У аснове народная песня, але ўсё роўна пераплетаюцца і інструменты нейкія. Гэта ўжо ўпрыгожванне. Гэта ўпрыгожванне. Вось, дарэчы, вось гэтыя цудоўныя. Вось стаіць такі чорненькі. Неапазнаны аб'ект. Час ідзе, да, а ён ёсць шмат музычных інструментаў падобных. Я дакладнай назвы, відаць, не ведаю, таму што зрабіў яго Александр Блахін, гэта горад Ліда. Але я вырашыў, што ён можа вельмі падыходзіць, напрыклад, да калыханкі. Пайшоў каток на ток, найшоў не так маток, ай люлі, люшанькі, люлі, знайшоў не так маток. Прыгожае гучанне. Я нават чуць не ўснуў. Ведаеце, трэба рабіць рэпетыцыі, таму што тут вельмі багатая можа быць такая партытура для акампанемента, і гэта інструмент новы, і ён будзе працаваць. Я ведаю, што троіца рыхтуе запіс новага кампакт-дыску, і мы ўжо ведаем, у якіх песнях правучыць гэты менавіта інструмент, таму што ён падыходзіць па духу, будзем казаць, да некаторых песень і кампазіцый, якія робіць троіца. Глядзіце, калі мы кажам пра тое, што гэта нам трэба перадаць нешта дзецям нашым нашчадкам, таму што мы таксама будзем калісьці продкамі.
ці ёсць нейкія дзіцячыя такія у вас праграмы і, напрыклад, не толькі каб яны паглядзелі, а маглі б і памацаць і падудзець, так і паўдзельнічаць, напрыклад. Падудзець нельга адразу скажу, таму што кожны інструмент павінен быць у руках таго Дудзець магу майстра. толькі я, так? Дудзець можна ў свой інструмент, таму што гэта яшчэ гігіена. А па-другое, ёсць праграмы, ў мінулым ці пазамінулым годзе я працаваў на Камяніцы, і там быў лялечны тэатр Батлейка. Дарэчы, некалькі лялек і з Камарожскай акадэміі у мяне ёсць праграмы, і сёння яны будуць гучаць. Таму ёсць магчымасць дзецям паглядзець. Ну, скажу, што з імі пайграць можа толькі на тых інструментах, якія менавіта шумовыя інструменты, самагучальныя на тых. Напрыклад, змея, але забіў яе Стив Хабек, это Англія. Вось так можна... Ну, хаця б так. Таму што дзецям трэба ж памацаць гэта ўсё, проста глядзець іх не задавальняе. Магчымасці вялікія. Адразу ўзгадаўся мультфільм, памятаеце, дзе па што змейку абіжаеш. Ну так. Іван Іванович, глядзіце, такі яшчэ момант. Вось я нават гляджу, што вось гэты ствол, так, ён у форме нейкага крыжа. І у вас капелюш, таксама там крыжык. Але я лічу, што гэта такое спалучэнне, ну не будзем казаць, што язычніцкіх, скажем так, да хрысціянскіх і хрысціянства. Наколькі гэта ўспрымаюць, ці няма такой негатыўнай нейкай адзнакі нейкай з боку грамадства, што о, тут табе на табе і змяю ўзяў, і яшчэ і крыжык. Я вам скажу свае адносіны. Я не магу зараз гаварыць за ўсіх і пра іх адносіны, таму што я беру так, у нас у купальскай песні ёсць рэфрэн, гэта прыпеў, у якім спяваецца «Купала на Івана». Купала – гэта, зразумела, тое боства, якое было паганскае, Іоанн Хрысціцель, які менавіта ў адной песні, у адным рэфрэне жывуць разам. Нашы продкі нічога не адкідвалі, яны ўсё захоўвалі. Гэта ёсць у песнях, легендах, казках. Там менавіта існуюць усе. Зюзя. У нас толькі каляда, толькі бабуля памалілася, дзед устае, бярэ лыжку і кажа: «Мароз, мароз, хадзі куцю есці». Ці гэта не паганства, але толькі была малітва, толькі пасядзелі за сталом. Толькі пасядзелі за сталом на каляды, бабуля кажа: «Дай Боже знаць, з кім век векаваць, дзяўчаткі, цягніце саломінку». Хто першая замуж выйдзе. Бачыце, зноў і Бога ўспомніла, і варажбу зрабілі, за якую было грэх, і потым у палонку трэба было акунацца на вадохрышча. Гэта не тая мода, якая існуе сёння, калі салдат нам пастроілі, у палонку іх апусцілі. Салдат павінен кожны дзень аблівацца вадой і не павінен пра гэта расказваць. А святым ён будзе тады, калі захоча ім стаць, а калі прапаршчык захацеў. З гумаром былі, маглі жартаваць нават з нейкімі сур'ёзнымі рэчамі. Так. А мне, здаецца, проста перадавалі. Ён мог не быць такі жарт, але гэта існавала, таму што я ў сваёй сям'і прытрымліваюся таго, што рабіла моя бабуля і маці. Я вельмі люблю паганскія, будзем казаць, рэчы, ведаю шмат тэкстаў, але выкарыстоўваю сям'і толькі тое, што было ў маіх бацькоў. Я не прыцягваю ні кітайскай, ні японскай, гэта модна сёння сушы на стол там святочны. Не можа быць у мяне сушы, калі была куця. І мои продкі рыхтавалі грыбы, там капусту і так далей. Я буду рабіць тое, што рабілі яны, і дзецям гэта пакажу. Гэта ж трэба яшчэ і пераканаць дзяцей. Пераканаю. Добра. Мы вось ужо у космас такі беларускі адляцелі і зразумелі, што можна пакінуць у спадчыну. Так, а зараз давайте разам з намі паглядзім, што ў спадчыну пакіне наш вясёлы Александр Карынман. Патрап у тэлек. Держи. Какие клички бывают у голубей, интересно? Эй, ты, хохлатка. Я не знаю. Друзья, мы сегодня вышли на улицу чисто покайфовать, покормить голубей. И подумали, что вот как мало есть поводов, таких очень элементарных, которые прям на виду, чтобы сделать что-то хорошее. Ну да, перевести бабушку через дорогу, покормить голубей, приютить котенка, в конце концов. Но, тем не менее, даже такие мелочи, я думаю, нужно совершать. Давайте же поговорим с жителями нашего города на тему, какие хорошие они поступки совершают, что они делали в последнее время. Ну и, может быть, напомним им о том, что нужно делать добро. Погнали! Какое вот последнее хорошее дело вы сделали? Встала с утра пораньше, пошла в универ. Почему это хорошо? Может быть, нужно было пойти куда-нибудь помогать одиноким голубям, которые гуляют по улице, знаете, хватать их и прибивать к стайкам голубей, вот, например.
Ну, это тоже хорошее дело. Но последнее, которое я сделала, я помогла бездомному котику, я его покормила. Надо подумать. Мало жизни добрых дел делаю. Только злые, плохие дела. Ты злодей? Посмейся, как злодей, День. Не умею. А как ты умеешь? Нейтральные дела делаю. Посмейся, как нейтральный человек. Хорошо, какое самое нейтральное дело ты сделал в последнее время? Недавно уроки сделал. Даже не знаю. Ну, улыбнулись, как минимум. Улыбнулась Что это, еще? конечно. Не знаю, наверное. Все, только плохие дела. Ну, плохих, конечно, не очень много. Я Может быть, стараюсь. покормили кого-нибудь? О, голубей. Голубей Да, покормили? становочку. А себя? А себя, конечно, в первую очередь. Вот, главное о себе не забывать, да? А дети что там? Родители, тети, дяди, родные, кто? Тети, дяди, я вообще с детьми всегда работаю, поэтому это мое призвание, и это... Вот, вот, нужно осознавать, что мы делаем хорошие дела. Ты как вообще по хорошим делам? Нормально. Делал что-нибудь хорошее в своей жизни? Делал. Ну что вот последнее хорошее ты сделал в своей жизни? Бабушку перевел через дорогу. Через какую? Зимой было. Ну, Последнее хорошее дело было у тебя зимой? да. Ничего пока не скажу. Не знаю даже. Я все время даю деньги беднякам. Ой, ради бога, не Ничего не сделали? Ай-яй-яй! Я очень много сделала хорошего. Вы просто не хвастаетесь, да? Я помогал животным. Что ты им помогал? Сделать что-то, домашнюю работу по математике? Я ветеринарной академии учусь. Давай еще раз. Раз, два, три. Слушай, ну а что ты делал? Как ты лечил их, да? Нет, я помогал их лечить. Последнее время? Даже так, Та-дам! Ничего! ну, что-то я просто так припомнить не могу. Сложно вспомнить, да? Да. Ну давайте перебирать. Кормили вы бездомных собак Нет, с руки? нет, не кормила. Котов? Да, Котов кормили? да. Чем? Ну, Едой, да? Ладно. Переводили бабушек через дорогу? честно, не приходилось, но я уступаю место в автобусе Уста- постоянно. Даже когда они не хотят. Вот, а как определить? Слушайте, очень сложный вопрос. Как определить, что вот бабушке необходимо уступить место? Ведь они могут, знаете, так вот обидеться, что какая вам бабушка, да я еще Нет, еще такого в нет. самом соку. Не было, да? Не было Да? такого, Ну, да. нужно, вы знаете грань, наверное. После какого возраста нужно уступать человеку место в автобусе? Ну, я думаю, Все, сейчас кого-нибудь обидим сейчас. В последнее время очень тяжело сказать, что я сделала хорошие поступки. Только плохие поступки, да? Только плохие поступки. А плохие, какие самый плохой поступок? Ну-ка расскажите. Ребята, шучу, конечно. Да. Ну что хорошего сделали? Ну, что пенсионер в 75 лет может хорошего сделать? Ну, улыбнуться, например, своей пенсии. Пожалуйста. Именно улыбаемся. Спасибо, хорошего вам дня. Жизнь не была, но все равно улыбаемся. Спасибо. какое доброе дело я сделала в последнее время? Даже не могу вспомнить. Только злые, злючие дела. Нет, очень хорошие дела. Ну что-нибудь одно. Давайте так. Кормили голубей? Голубей не кормила, к сожалению. Котят? Вот котят кормила. Много котят вы покормили? Наверное, 3. Что я? Думайте. Бабушка через дорогу перевела. Да ладно. Да, для самого. Через какую? В смысле? Через какую дорогу? Ну, Через эту? нет, не через это, возле дома. Возле дома. Ну и бабушка вам сказала спасибо? Да. Сказала. Я же пожелала счастья и любви. Друзья, ну и в завершение, если вы хотели кого-то покормить, например, котенка, голубя, собачку, кого угодно, сына своего, в конце концов, вышли на улицу и не нашли ничего, ни птички, да, вот, то можно просто пополнить запасы кормушек. Почему бы и нет? Вот, это сюда. Вот. И что-нибудь для деток. На сегодня все, пока. Ну, вось гэта быў Александр Крынман. Нават зараз і спатрэбілася мне гэтае слово, наш віцебскі скамарох. Скамарох. Ну вось Якога трэба пакарміць. Таксама зрабіць таксама добрую трэба справу. пакарміць, але заўтра мы з ім будзем сустракацца тут у вечарні Віцебску, будзе спецыяльны выпуск, таму глядзіце, не прапусціце.
Дзякуй вялікі, што былі з намі сёння. Як заўжды, традыцыйна зычым шчасця, здароўя, кахання. І, шаноўныя нашы тэлегледачы, спявайце, не саромцеся, не забывайцеся на свае карані, бо калі вы будзеце спяваць гэтыя старадаўнія песні, хаця б адну вывучыце, і гэтым вы ўжо аддзячыце сваім продкам. А ў нас зноў напрыканцы Іван Кірчук. Пакуль. Человек живе на земле, як правового России. Всяка слава человека, яко цвете, от усходу до заходу, хай будет житницы полнятся хлеба.